Вітаю вас, шановні сябры. Мы зараз знаходзімся ў Бялынічах на такім вельмі цікавым месцы, якое называецца Ільінская гора. Лічыцца, што адсюль пачыналіся Бялынічы і што тут было першае паселішча. Гэта пацвярджае вось гэты цудоўны краявід, які знаходзіцца ў мяне за спінай. Унізе цячэ рэчка Друдь. І побач знаходзяцца яшчэ там і крыніца, і такое выдатнае месца пяскі, і недалёка тут яшчэ глінішча, якія нават па сваіх назвах сведчаць аб тым, што на пясках бралі для забудовы пясок, на глінішчы рабілі цэглу, а ў крыніцы бралі чыстую ваду. На гэтых вось дзесьці абшарах гэтага месца, якое яшчэ мясцовыя людзі называюць па-іншаму свінтар, менавіта праз мягкае «с». Вось з нейкіх артэфактаў, якія пацвярджаюць, што тут было такое абжытае месца, захаваўся толькі гэты крыж. Невядома, ці гэта крыж мае да ўжо хрысціянскай культуры, а можа быць ён яшчэ дахрысціянскі, таму што нешта заўважна, што ў яго неяк так адбітыя рукі. Але на ім таксама можна пры уважлівым разгляданні заўважыць такія выявы такіх чалавечыкаў. І тут была невялікая царквушка, капліца, невядома, яна была драўляная. Пісьменнік Ян Кашарахоўскі калісьці напісаў, што яна згарэла, і ўжо на пачатку 20-го стагоддзя ад яе нават ні камянёў, ні бярвенняў не было. З тых часоў тут нічога не змянілася, таму што яго апісанні цалкам супадаюць з такім роўным полем, якое на гэтым узвышшы знаходзіцца. Пасля вайны за савецкім часам была увогуле пагроза знішчэння гэтага месца, таму што будаўнікі пачалі выкарыстоўваць як кар'ер для здабычы пяску, але пачалі выкапваць вельмі шмат чалавечых рэшткаў. І будаўнікі проста адмаўляліся працаваць на гэтым месцы, таму што было зразумела, што гэта нейкае сакральнае месца, ці, можа быць, это ранейшае пахаванне першае былі. Ніякіх сур'ёзных даследаванняў, на жаль, ніхто не вёў. І спадзяюся, што дзякуючы нашай працы і супрацы, можа быць, нехта зацікавіцца і даследуе гэтае месцы. Мы зараз знаходзімся на такім, напэўна, гістарычным месцы, якое называецца Пяскі. Калі мы закранаем тэму ракі, то вядома, што назва яе паходзіць ад балцкага слова «друтас». То есть гэта моцны. Пра тое, што гэта сапраўды моцны вадаём, сведчыць тое, што па вясне, не кожны год, можа быць праз год ці праз два, яна залівае ўсё гэта наваколле амаль што да бліжэйшых там дамоў. Зразумела, што з дзяцінства мы былі тут, хто лавіў тут рыбу, на гэта месца часта хадзілі купацца. Спадзяюся, што з часам гэта будзе сапраўды
добрае месца для адпачынку мясцовых жыхароў. Тут быў пабудаваны манастыр, пачатак 17 стагоддзя, яго пабудаваў Леў Сапега. І зараз мы знаходзімся менавіта на гэтым месцы. І вось гэтая панарама, это былы шлях, былая цэнтральная вуліца, якая выводзіла якраз да цэнтральнага месца, да цэнтральнага ўвахода у сам манастыр. Ён якраз знаходзіўся вось на гэтым месцы. Тут пад намі вот зараз знаходзіцца маса сутарэнняў. Гэта не легендарныя хады, якія вот заўсёды ёсць легенда пра падземныя хады. Гэта сапраўдныя памяшканні, якія захоўваліся там у гаспадарчых мэтах. Усё гэта было, засыпалася паступова і ўрэшце рэшт зруйнавалася проста пад ноль. Рэшткі гэтага манастыра знеслі напрыканцы 70-х, недзе на пачатку 80-х. І зараз ёсць людзі, сведкі тых падзей, дзяцінства якіх праходзіла неадрыўна ад гэтага манастыра, таму што гэта у свой час там была школа, але пасля пажару было закінутае памяшканне, і хлопцы просто збягалі з урокаў і просто хаваліся ў гэтых сутарэннях. І ёсць рэальныя сведкі, якія ведаюць, дзе дакладна застаўся іхні пакой, дзе была там гітара, дзе былі нейкія там умоўныя сталы і лежакі нейкія, дзе яны просто збягалі з урокаў. І вось такі пакой існуе вот зараз пад гэтым асфальтам. Яго просто засыпалі у той час, калі хлопцы там былі ў школе. Это было нефармальнае месца сустрэч моладзі, таму што кожны вечар вельмі шмат народу тут збіралася, і адпаведна гэта былі нейкія такія нефармальныя тусоўкі. Вельмі нас цікавіла, конечно ж, рок-музыка заходняя, і нідзе мы не маглі нейкія навіны пачуць, акрамя як адсевы наўгародцаў па BBC і па Голосу Амерыкі. І збіраліся хлопцы з такімі вялікімі прыймачамі, якія называліся ВЭФ ці Акіян. І гэта былі такія стыхійныя масавыя праслухоўванні. А ўжо ў гэтым будынку тут працягвалася музычная нейкая дзейнасць, і існаваў такі вакальна-інструментальны ансамбль «Беланіца». Там недзе ў 81 годзе я пачаў іграць у гэтым ансамблі. Нейкі такі стандартны рэпертуар вакальна-інструментальных ансамбляў. А потым ужо быў гурт «Апошні шанец». Садовая вуліца. Гэта амаль што адзіная назва, якая захавалася з дарэвалюцыйных назваў. І чаму садовая? Таму што вось літаральна тут былы панскі сад, і тут вот дзесьці, дзе гэта дарога зараз, праходзіла мяжа гэтага сада. Для мяне, чым гэта месца вельмі такое важнае, таму што тут прайшло ўсё маё дзяцінства. І тут я хадзіў у школу. Якраз школа знаходзіцца таксама на месцы гэтага былога панскага сада, і ўвогуле там на тым месцы, дзе раней быў маёнтак. Тут на гэтай вуліцы і зараз жывуць мае бацькі. У мяне такое падвойнае адчуванне, што гэта вельмі гістарычнае такое месца. З іншага боку, гэта тое, што непасрэдна звязана з маім жыццём. Мы даехалі да ліпавага гая, які быў закладзены агінскімі. На жаль, ад іхняй спадчыны засталося нешмат. Гэта сажалка і курган, які знаходзіцца насупраць сажалкі. Калі капалі сажалку, то з зямлі, якую выкапалі, насыпалі вялізны курган.
а на ім была пабудавана капліца. Гэта было месца шляхетнага адпачынку. Тут ездзілі экіпажы, сюды прыязджалі госці. І меркавальна сама сядзіба драўляная, сядзіба Агінскіх, яна была прыблізна ось на месцы стадыёна. Ну а зараз на месцы той капліцы танцавальная пляцоўка і месца, дзе праводзяцца афіцыйныя канцэрты падчас масавых гулянняў. Я сяджу на тых самых прыступках, па якіх у 72-м годзе пайшоў вось у гэту школу. Яна называлася школа нумар 2. Я выдатна памятаю, як вот на ўзроўні другога паверха якраз там была школьная сталовая, і адзін хлопец падвёў мяне да вакна і ціхонька сказаў: «Слухай, а ты чуў, што Джона Леннона забілі?» І я яшчэ сказаў: «Да ну». Ён сказаў: «Дакладна, там па «Голасе Амерыкі» ці там па BBC ці па іншых станцыях, якія траплялі ў эфір савецкі, гэта перадалі, і гэта дакладна». Вот. І для нас это было канец нейкай эпохі сапраўды. Но яшчэ вельмі такая дзіцячая гісторыя. Калі мы прыйшлі ў першы клас, то усе, хто быў на год ці на 2 старэйшыя, яны абавязкова казалі: «А вы бачылі вінтарогага козла горнага?» І мы ніяк не маглі дапяць, што ж такі за козёл. Аказваецца, тут была такая гісторыя, што на тэрыторыі Бялынскага раёна ваяваў такі дагестанскі ваяр Асман Касаев, і, здаецца, ён быў герой Савецкага Саюза. Дэлегацыі адтуль з Каўказа прыязджалі, і, зразумела, у адпаведнасці з каўказскімі традыцыямі яны прывозілі тут і віна, і шмат чаго іншага. І от адзін раз яны прывезлі сапраўднага вялікага барана, і яго пасялілі на тэрыторыі суседняй ветлячэбніцы. І мы амаль што на кожным перапынку бегалі ў гэты сарай і выглядалі гэтага барана. Раней гэты будынак называўся СПТВ-40, потым пачаў называцца ПТВ-217, потым профтэхліцэй, потым там нейкая установа профтэхадукацыі. Такая ў яго гісторыя. Але ў 82-м годзе пасля школы я прыйшоў сюды навучацца на экскаватаршчыка. Вот. Не таму, каб мяне там занадта цягнула вывучаць экскаватар, а таму, што гэта была добрая база, дзе была якая-нейкая апаратура музычная і музычныя інструменты. Калі я прыйшоў вучыцца вось на такі 8-месячны курс, то адразу пачаў нейкім чынам прасіць кіраўніцтва, каб яны аднавілі апаратуру, і на базе вось гэтага мясцовага ансамбля нам выдзелілі каморку, рэпетавалі мы, як і належыць, у актавым зале. Вот. І у выніку ў нас атрымаўся калектыў. Гэта нішто іншае, як рок-гурт. Вот. І это быў першы рок-гурт у Бялынічах пад назвай «Апошні шанец». Для вучылішча апынулася абсалютнай нечаканасцю вялікая папулярнасць гурта, і тут збіралася вельмі шмат народу. І гэты актавы зал, які вот зараз над намі, ён ніяк не быў разлічаны на такую колькасць народу. І кіраўніцтва спрабавала абмежаваць, і яны вырашылі зрабіць запрашальныя білеты. Для гэтага пайшлі ў кніжны магазин і закупілі вельмі папулярныя
паштоўкі з геаргінамі, з ружамі, якіх было просто сотнямі і тысячамі прадавались за савецкім часам. І от яны праштампавалі іх. І гэта якраз было там, напрыклад, 100 ці 150 паштовак. Але не ўлічылі актыўнасць нашага такога фан-клуба. У адной дзяўчынкі цёця родная працавала ў бухгалтэрыі. І дзяўчынкі на свае грошы закупілі яшчэ там 200 паштовак. Звярнуліся да цёці. Цёця ім незаўважна праштампавала тым жа штэмпелем. І кіраўніцтва, калі прыйшло, нічога не маглі зразумець. 150 запрашальнікаў, а прыходзіць, напрыклад, там пад 400 чалавек, і ва ўсіх зноў жа тыя самыя запрашальнікі. Таксама адчынялі вокны, залезалі праз спартовую залу. Тут вельмі такое сапраўднае паломніцтва было. Гэта зараз могуць узгадаць вось мае равеснікі, тыя, хто наведваў гэтыя ўсе мерапрыемствы. І ў памяці, конечно, калі спытаешся ў чалавека, на пачатку 80-х быў последні шанс. Последні шанс, зразумела. Это быў такі перыяд, калі мы ігралі нейкую абсалютна нефармальную, на той момант андэграўндную музыку, таму што забаронены былі ўсе рок-гурты. Нельга было выконваць гурт «Воскресенье», нельга было выконваць там Макарэвіча і «Машину времени». Першую частку мы ігралі ў такіх, нібыта ў папсовых аранжыроўках, такіх папулярныя песні вакальна-інструментальных ансамбляў. А другая частка была ўжо там, дзе адрываліся пад нейкія такія андэграўндныя на той час хіты. І зараз мы прыйшлі на тое месца, адкуль увогуле пачалося маё знаёмства з бялынічамі. Калі я пераехаў сюды ў 5гадовым узросце, то бацькоў пасялілі ў лясніцтве. Вось на гэтым месцы стаяла старое драўлянае лясніцтва. І вось гэта была вуліца Калініна, якая не заварочвае так, як зараз, а ідзе па прамой. Мы жылі ў адной палове, была наша кватэра, а ў другой кантора. І там дзяжурыў чалавек, дзяжурны, які павінен быў начаваць там і дняваць. І была такая справа, што калі адбываліся лясныя пажары, то прылятаў дзяжурны такі кукурузнік і пачынаў кружыць над лясніцтвам. Дзяжурны выбягае і размахвае такім вялікім чырвоным сцягам. А лётчык яму скідвае такі пачак мапаў, дзе пазначана каардынаты ляснога пажара. І бывало так, што бацькі там ці капалі бульбу, ці што, і мяне настаўлялі: ты застаешся адзін, глядзі, калі прыляціць кукурузнік, то выскоквай на двор і махай сцягам. І я махаў гэтым сцягам, і сапраўды лётчык там скідваў нейкія каардынаты. Это такія ўспаміны з ранняга дзяцінства. І потым, пазней, я, зразумела, хацеў гэта неяк захаваць у нейкім выглядзе. І зараз такая ідэя ёсць узнавіць гэтыя ўсе ўспаміны дзіцячыя у такім цыкле, можа быць, апавяданняў, ці гэта будзе аповесць, не ведаю. Але пад працоўнай назвай «Як я змяняў горад», дзе з іранічным такім стаўленнем я б распавядаў вось такія невялічкія гісторыі. І нават тое, што мы здымаем зараз вось гэту перадачу, гэта таксама вельмі важная справа, якая мае дачыненне і да мараў, і да нашай рэчаіснасці. І будзем спадзявацца, што гэтыя здымкі пайдуць на карысць і жыхарам Бялыніч, і ўсім, хто будзе гэта глядзець.
Thank